не сябры. І куди я його поклала? О, Анюта, салют, ти його не бачила? Кого не бачила? Ну, блакитні такі, з героями мультфільму. О, Кася, ти про м'ячик? Ось он, тримай. Ой, дякую. А ляльку мою нову не допоможеш знайти? Я її покинула, не пам'ятаю. Зараз. Де вона? Ай-яй-яй-яй-яй. І про мене ти забилася. Ну, нарешті знайшлася. Дякую, Аня. Я ще треба мішку відшукати. Куди я його поклала? Гэта не ён, гэта не ён, і гэта не ён. Усім салют! А што гэта у нас такое адбываецца? Да наша Кася з самай раніцы сёння свае рэчы шукае і шукае. О, Лесик, а може ти допоможеш мішку знайти? Ніякага мішку я не браў. Придумала. Дзе паклала, там і знайдзі. Каб я пам'ятала, де я його поклала, я б у вас не пыталася. Дрэнныя рэчы. Нешта з Касінай памяццю адбываецца. Прапаную для памяці ў запаміналку пагуляць. А, я ведаю такую гульню. А што нам для гэтага трэба? А ўсё неабходнае ты ўжо падрыхтавала. Пачынаем? Пачынаем. Па-першае, Кася, паглядзі і запомні, як на стале ляжаць цацкі. А, прасцей простага. Запомніла, а далей? А далей адвярніся. Адвярнулася. Я буду сачыць, каб Кася не падглядвала. Я і не думаю падглядваць. Добра, а мы зробім вось так. Ну? Паварочвайся і адкажы нам, ці змянілось што на стале? Ну, мячик ляжыць, лялька, зайка, машина. Не, нічога не змянілася, ўсё на месцах. А вось гледачы табе іншае гавораць. Што? Успомні, дзе ляжала лялька? Ну, здаецца, побач з мячиком. А зараз дзе ляжыць? Зараз з мячиком зайка сядзіць. А, вы іх месцамі памянялі? Правильно, Кася. Я зразумела, на што мне ўвагу звяртаць. Давайте яшчэ раз паспрабуем. Я адвярнулася. Глядзі, Кася. Так, што тут змянілася? Мячик побач з зайкам, потым лялька, потым машинка. Думай, Кася, думай. А, у машинцы новы пасажыр, якога раней не было. Менавіта так, малайчына. Ура, ура, ура! Я просто на вачах такой уважлівай раблюся. Сама здзіўляюся. Дарэчы, Кася, такія гульні не толькі развіваюць уважлівасць, а таксама і трэніруюць памяць. Здорово! Кожны дзень будзем зараз у запамінаўку гуляць, бо мне неабходна памяць сваю трэніраваць. А зараз мультфільм. Давайте глядзець. Давайте. Лесик, хутчэй. Хутчэй давай, Лесик. Вось. Ну, яшчэ трошку. Так. Вось. Ось, добра. О, і на што табе столькі новых сукенак і упрыгожванняў? Не разумею. Просто я дзяўчынка, а дзяўчынкі мы такія. Модніцы. І модніцы. А што ў гэтым дрэннага? Мы за прыгажосць, а мода – гэта заўсёды прыгожа і сучасна. Праўда, Аня? Аня! Ты нас чуеш? Аня! Ой, вы аб чым? Я кажу, дзяўчынкі і мода неразрыўныя. Безумоўна. А я, уявіце сабе, якраз песню слухаю, якая так называецца «Мода».
як здорова Ганна Юркевич спявае гэтую песенку. Трэба потым як-небудзь яе запрасіць да нас у госці. Лесік, а дзе гэта наша Кася? Не ведаю. Сказала, што хутка будзе. Ну, як я вам? Цуда-юда нейкая, а не Кася. Ты нічога ў модных тэндэнцыях не разумееш. Гэта самыя сучасныя ў гэтым сезоне акуляры, самы модны капялюш, самыя модныя колеры. Воня, скажы. Ага, ад кожнага модніка па крыху ўзяла і на сябе непадобная стала, як гусак з мульціка. Які такі гусак? Ніякі я не гусак, Аня, скажы! А я ведаю, каго Лесік мае на ўвазе. Кася, дзяўчынкі і хлопчыкі, уважліва глядзіце гэты мультфільм. Потым мультвіктарына будзе. Галоўнае ва ўсім меру ведаць, самім сабой заставацца. Правильно, Лесік. Ну, а так я вам болей падабаюся. Шчыра кажучы, болей. Вы мне кажыце, калі што не так, бо я натура захапляльная, перабольшваць магу. Гэта мы ведаем. А ты нас слухай, мы дрэннага не параім. Буду слухаць, а зараз мультивікторына? Прапаную толькі одно пытанне для гледачоў задаць, каб паспець яшчэ і вынікі папярэдніх віктарын абвясціць. Добра, тады ад каго з нас пытанне будзе? Давайте палічымся. Аня, ведаеш, якую лічылку? Ведаю. 1, 2, 3, 4, 5. Выйшаў зайчык пагуляць, а за зайчым шэры воўк, воўк у зайцах знае толк. Лесік, табе пытанне задаваць. Ну, добра. Дзяўчынкі і хлопчыкі, слухайце уважліва, пытанне для вас. З кім першым у мультфільме «Гэта што за птушка» памяняўся гусак і чым? Толькі адна ўмова. Адказы прымаюцца разам з малюнкамі. А таксама не забудзьцеся ў сваіх лістах дапісаць свой узрост і адрас, каб лягчэй было з вамі звязацца. Адрасы наши вы памятаеце? Паштовы 220 807, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак ТВ @gmail.com. А пераможцаў чакаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок», так што спяшайцеся. А зараз мы называем імёны пераможцаў віктарыны па мультфільму «Светлячок і Расінка». А пытанне наше гучала такое: колькі дзетак было ў матулі ўлеткі, якую Светлячок сустрэў, калі ішоў запальваць ліхтарыкі? І першымі правільныя адказы даслалі 3 дзяўчынкі. Наша пастаянная глядачка Паліна Доева з горада Смалявічы, Алёна Цывялюк з Мінска і Анастасія Яноўская з Полацка. Вось якія цудоўныя малюнкі ад дзяўчынак мы атрымалі. А Алёна яшчэ і фотаздымкі сваёй сям'і нам даслала. Вось што яна нам напісала. Улітка мае 3 дзетак, як і ў нашай сям'і. Дзякуй вам, сябры, за ўдзел у нашых конкурсах. Спадзяемся, і Палінка, і Алёнка, і яе браты будуць пастаяннымі гледачамі нашага добраранка. Чакаем ад вас новых лістоў. А зараз і для пераможцаў віктарыны, і для ўсіх гледачоў праграмы цікавы мультфільм. А мы зараз таксама пойдзем у паход. Вось уже і рюкзак сабралі. Ой, а дзе ж гэта наша Кася? Зноў некуды знікла. Цэлую раніцу на месцы ёй не сядзіцца. А вось і сядзіцца. Яшчэ як сядзіцца. Кася, ты дзе? А вы знайдзіце мяне, калі зможаце. Касін голас адтуль чуваць. Кася, ты што, ў рюкзак залезла? Ну ты прыдумшчыца. Я спачатку хацела маўчаць, каб вам сюрпрыз зрабіць, дык вось не вытрымала. Уяўляю, раскрываем мы такі рюкзак на палянцы ў лесе, а туль ку-ку,
Кася выскокивает. И на такой фантазийной ноте мы развитываемся с вами, сябры. Не забывайтесь, лето, пора походов и новых открытий. Мы жадаем, каб яно праходзіла у вас цікава і весела. А мы сустраемся з вами, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце.